Siostry z mертвых powstanki запрашаюць на маёвае набажэнства. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie
за нас молися, у спомогах християнов, за нас молись, королеву ангелов, за нас молися, королева патриархов, за нас молися, королеву пророков, за нас молися, королева апостолов, за нас молися, королева мучеников, за нас молися, королева веровызнавцев, за нас молися, королева понов, за нас молися, королева всех святых, за нас молися, королева без греху першородного зачатая, за нас молися, королева в небо взятая, за нас молися, королева ружанца святого, за нас молися, королева семьев, за нас молися, королева с упокою, за нас молися, королева Беларуси, за нас молися, королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Как стались мы годными обещаниям Христовых. Molim się. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od cieperaźniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Бог ведаў, што чалавек пасля першароднага граху увесь час будзе схільны да падзенняў. Усё прыцягвае яго да зямлі. Ёсць нейкая жудасная сіла прыцяжэння, якая трымае чалавека каля рэчаў прыземных, цялесных, што належаць гэтаму свету і хутка прамінаюць. Цела, ўзятае з зямлі, да зямлі пастаянна мае цягу, ажно пакуль не будзе пакладзена ў магілу. Душа, што суправаджае цела яго зямной пілігрымцы, часта бывае апанавана тымі ж самымі прыземнымі імкненнямі. Як жа часта чалавек падае духам, падае, не вытрымліваючы жыццёвых удараў, няўдачаў, няшчасцяў. Ён перажывае за сваё матэрыяльнае становішча, за сваё здароўе, за адносіны ў сям'і, перажывае за адсутнасцю паразуменняў у сваім асяроддзі, а нават сярод самых блізкіх яму людзей. Чалавек перажывае за сваіх маральных падзенняў, за сваіх слабасцяў, перажывае за таго, што не можа пазбавіцца ад сваіх залежнасцяў і заганаў. Ён зрываецца псіхічна і духоўна,
ягоных грахоў, што мера Божай справядлівасці ўжо перапоўнена. Але яшчэ горш, калі ў сэрцы чалавека пракрадзецца роспач. Лекам ад гэтай прыземнасці, цялеснасці, апатыі будзе цела Хрыста. Тое цела, у якім уся паўната боства, цела абагаўлёнае. Толькі яно мае сілу абагаўляць нашыя целы, асвячаць іх, узносіць понад усімі марнасцямі гэтага свету. Толькі гэтае цела гарантуе нам у будучым несмяротнасць як нашай душы, так і нашага цела. Веру ва ўваскрашэнне цела. Толькі Езус можа ўваскрасіць цела, якое стало ўжо прахам, надаць яму ранейшы выгляд, прасвятліць яму хвалою уласнага ўваскрасення. Каб так сталася, мы павінны пры жыцці часта ўздымаць нашыя вочы да кансакраванай хосты падчас выстаўлення найсвяцейшага сакраменту, падчас перамянення, падчас святой камуніі, а таксама тады, калі гэтае цела знаходзіцца ў табернакуле. А мы прыходзім на ціхую прыватную адарацыю Езуса Эўхарыстычнага. Угору сэрцы, услед за вачамі узносіцца сэрца, узносіцца душа. Дух чалавека абуджаецца ад літаргіі зямных спраў і пачынае заўважаць свет Божий, свет духоўны, той свет, для якога чалавек прызначаны. Езус заўсёды падтрымлівае, Езус заўсёды суцяшае, Езус несупынна прабачае. Пакуль мы жывём, брамы міласэрнасці заўсёды адчыненыя. Рукі Айца заўсёды распасцёртыя, каб прыняць блуднага сына. Рана на сэрцы Езуса дзень і ноч крывавіць, каб памыць душы ад грахоў, а Хрысту заўсёды гатовы сказаць: «Сёння будзеш са мной у раі». Таму хрысціянін павінен заўсёды мець надзею, радавацца прыналежнасці да Хрыстовага касцёла, быць шчаслівым ад таго, што мае асвячальную ласку, што мае гонар быць Божым дзіцём. Угору сэрцы. Твоей обороне отдаемся. Świętая Bogorodzica, u naszych potrzebach nie pogardzaj maleniem naszym. Jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddaj.